Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё, гэта Gender Gap. Сёння 30 снежня, амаль навагодні выпуск, і натуральна, што мы падводзім вынікі года, як звычайна разам з гендернай даследчыцай, кандыдаткай, доктаркай навук Ірынай Сідорскай. Яшчэ не зусім прачнуўся, відавочна, прывітанне Ірына. Прывітанне. Лістапад і снежань, кандыдатку і доктарку перапутаў, а магчыма, у мяне такая, ведаеце, лёгкая расцеленасць, таму што ў студыі з намі таксама Зміцер Лукашук, вядоўца Еўрарадыё. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне, не думаў, што я так уплываю на да, і побач з іменітым калегай, як бы вот... Я думаю, что это мы разом со спадарыней Ірынай такими вот импульсами на тебе. Ну, я бачу, што мы ўсе хвалюемся сёння. Ну, хвалявацца, направду, мне здаецца, няма чаго. Звычайная справа, сустракаемся ў студыі, незвычайна тое, што будзем, канешне, размаўляць пра вынікі, пра тое, ці стала больш гендернай роўнасці ў гэтым годзе, які бок увогуле вагаюцца меркаванні, грамадская думка, меркаванні палітыкаў, які тренд вымалёўваецца на 2025 год. Натуральна, падзелімся сваімі нейкімі высновамі, да, меркаваннямі пра тое, што цягам гэтага года адбывалася. Ну і, канешне ж, закранем апошнія рэакцыі нашых гледачоў на ўсё, што адбываецца. Зачапілі мы нават на гэтым тыдні Григорія Азаронка. Да? Ён паглядзеў нашу праграму і сказаў там пару слоў пра ўсё. Ну, Ірына, відаць, найперш вам даю слова пасля гэтага ўступа. Перш чым даць вам слова, нагадаю, што гэта жывы эфір, ёсць чат трансляцыі, мы яго чытаем, агучваем тое, што дадае канструктыву у нашу размову. Так што пішыце, калі ласка, вашыя меркаванні і удзельнічайце ў размове. Ну а цяпер, якія у вас вынікі года галоўныя? Я думаю, что, может быть, не трэба так адразу там, каб усё агулам вынікі года. Может быть, так па таких вызначальных, может быть, якая падзея, да прыкладу, года вам падаецца найбольш значная была? Ну, напэўна, некалькі падзей, і для мяне ўсё ж таки я адкажу на пытанне Паўла. Ну, гэты год досыць такі складаны, досыць такі сумны. Мне здаецца, што калі мы заканчвалі вось мінулы год, 23, у мяне было больш аптымізму наконт гендернай роўнасці, наконт вось гэтых ідэй інклюзіўнасці, разнастайнасці, роўнасці і гэтак далей. У гэты раз, у канцы гэтага года, ну, настрой такі... Ну, бачыш, што цяжкасці больш, складанасці больш, чым як бы я думала да гэтага. Ну, а які падзеі года перш за... Ну, напэўна, давайте, можа, спачатку ў свеце. Для мяне гэта перамога Трампа, і гэта для мяне сумная падзея, не толькі таму, што не выйграла Камала Харрыс як жанчына, я нават не ў гэтай плоскасці, а таму, што для мяне Трамп гэта такі таксама лідар учорашняга дня, які прадстаўляе менавіта з пункту гледжання гендерных каштоўнасцей, ну, вельмі такія традыцыяналісцкія каштоўнасці. Гэта чалавек, для якога сіла, для якога уплыў, для якога грошы, гэта як бы галоўнае, які пра рэал-палітык, а не пра каштоўнасці, які дакладна не думае, як яго словы, як яго дзеянні, якія яны будуць мець наступствы, можа, аддаленыя, а вось менавіта гэта для мяне мадэль такога састарэлага лідара, такога мача, які, можа, і не ўсведамляе, што ён састарэлы, і ў гэтым мне такая больш, ну, напэўна, самая такая пагроза. А што датычыць... І, напэўна, яшчэ для мяне, вось чаму я гавару пра нейкія такія негатыўныя эмоцыі, ну, як бы амерыканцы, гэта ж яны выбіралі, ну, як бы хай яны зараз вось пажывуць з Трампам яшчэ раз, яны перш за ўсё будуць мець наступствы, але я звярнула ўвагу на, напрыклад, тое самае грамадскае меркаванне ў соцсетках пасля перамогі Трампа, і я маю на ўвазе як быццам пра беларускіх лідараў меркавання. І
калі яшчэ не вось напярэдадні я звяртала ўвагу, што шмат хто з лідараў мужчын гаварыў пра тое, што ну вось як бы Трамп не падабаецца, але з пункту гледжання там вайны ва Ўкраіне гэта, канешне, дрэнна, хай вось уже Камала пераможа, гэта будзе нам усім добра, а пасля, калі перамог Трамп, колькі было выказванняў, ой, як добра, што Трамп, якая гэта, значыць, радасць, як мы, значыць, як уже надакучылі гэтыя левыя с іх, значыць, вось роўнасцю, фемінізмам і гэтак далей, і як бы ад людзей, якія пазіцыянуюць сябе як прадэмакратычныя лідары, ну для мяне гэта вось незразумела. Ну, вы так дзіўна зарадзілі пра амерыканцаў, мне здаецца, яны выбралі Трампа не таму, што яны там чакаюць нейкіх наступстваў ад гэтага, таму што яны хочуць пажыць пры Трампе. У гэтым жа сэнс выбараў у ЗША, да, яны атаясамліваюць бліжэйшыя 4 гады сваёй краіны з Трампам. Это для нас, можа быць, выглядае так вось неяк праз прызму наступстваў там і гэтак далей. А для іх гэта проста іх, ну, нейкі такі выбар, наколькі ён свядомы, ужо можна там спрачацца, таму што, канешне, на ўсё уплываюць кампаніі ў соцсетках, і адзін з галоўных саюзнікаў Трампа, Ілон Маск, гэта па сумяшчальніцтве таксама ўладальнік адной з самых папулярных соцсетак, гэта Twitter ці там X, да, але тым не менш яны яго выбралі, таму што яны так бачаць. І гэта значыць, што ну вось, да, можна Трампа ацэньваць па-рознаму, але з ім яны бачаць перспектыву, і з яго бачаннем таго, у тым ліку гендернага пытання, да, яны звязваюць будучыню ЗША, будучыню Амерыкі. З аднаго боку, тое, што вы сказалі, цалкам слушна, але давайте ўсё ж таки скажам, што яго выбіралі перш за ўсё людзі менш адукаваныя, людзі, якія жывуць у гэтай глубіннай Амерыцы. Амерыка ж таксама вельмі падзеленая, яна можа ў чымсьці падобная на Расію, яна менш падобная на еўрапейскія краіны, гэта вельмі палярызаванае грамадства. І якраз за Камалу былі і жыхары вялікіх гарадоў, і больш адукаваныя, і там жанчыны, і гэтак далей. Таму тут сацыяльна-дэмаграфічныя вось гэтыя крытэрыі, яны таксама вельмі добра працуюць. Але па-другое, а чаму амерыканцы не хацелі гаварыць, што яны галасавалі за Трампа? Но шмат хто з амерыканцаў як бы саромеліся прызнацца, што вось яны будуць галасаваць за Трампа. Як бы мне здаецца, гэта паказчык таксама таго, што людзі як бы, ну, усведамляюць, што гэта не найлепшы выбар. Але вось яны яго робяць, я з гэтым згодная. Але можа гэта паказчык зусім іншага? Можа сапраўды надакучыла людзям жыць пры гэтай левацкай павесцы, пры гэтай перабольшанай роўнасці, перадзёргіванні, калі ты баішся сказаць нейкае слово, што зараз на цябе як накінуцца гэтыя актывісты, актывісткі і ўсе астатнія, што ай, не дай Бог, ты там вот не так паглядзіш, ай, не Бог, не дай, што яшчэ як-небудзь зробіш. А таму і баяліся сказаць, што я за Трампа, таму што як налетяць і скажуць, ах, ты за Трампа, ах, ты супраць роўнасці, ты не падтрымліваеш гендерныя вось гэтыя вот усе штучкі, ты вот хочаш, значыцца, што прусалачка была белая, а не з нейкай там іншым колерам скуры. Ну, вось, як вы і сказалі, Трамп же, ён же не толькі супраць гендернай роўнасці, ён супраць як бы правоў там чорнаскурых амерыканцаў і гэтак далей. Гэта тут можна шмат што гаварыць. Але вось ведаеце, калі вы пра гэта гаворыце, я ўспамінаю вось гэты савецкі анекдот пра тое, калі у спадара Рабіновіча пытаюць, а чаму ён чытае антысеміцкія газеты. І ён гаворыць, ну як, там такі прывабны вобраз габрэяў, там усе габрэі такія моцныя, такія уплывовыя, яны валодаюць светам і гэтак далей. Вось я калі вас слухаю пра тое, што значыць усюды пануе левацкая павестка, ну я думаю, можа я чагосьці не бачу ў гэтым жыцці. Можа гэта там бо я гэтага не бачу ад слова, ну, зусім не бачу гэтага. І мне здаецца, ну, гаварыць
подумать, а потым сказаць, гэта правильно. І не трэба крыўдзіць людзей, трэба гаварыць з павагай адносяцца да людзей, бо калі ты не думаеш, а нават калі чалавек гаворыць, вось не трэба так да мяне звяртацца, не трэба мне гэта гаварыць, а ты працягваеш гэта рабіць, ну так які у вас могуць быць як бы стасункі, наколькі эфектыўная будзе твоя камунікацыя? Мне здаецца, што само словазлучэнне, панаванне левай павесткі, яно крыху навязанае правай павесткай. Безумоўна. Да? Калі ты хочаш з нечым паспрачацца, прадстаў гэта як нешта гіпербалізаванае, навязанае, і тады знойдзеш прыхільнікаў, да, у якія таксама да, конечно, это ўсё перабольшанне. Вось, але з іншага боку, нягледзячы на то, што гэта штамп, шмат хто кажа, што надакучыла, да. Вот рэальна. Гэтыя людзі, якім магчыма ад пачатку падавалася, што ім нешта навязваюць, да, вось якія не хацелі змяняцца, да, якія хочуць жыць дагэтуль у патрыархальным, у кансерватыўным свеце. Ім, конечно, надакучыла. Таму што калі табе кажуць, всё, свет ужо іншы, да, гэта фактычна табе кажуць, ці як бы змяняйся, ці сыходзь, што, ў прынцыпе, правільны эвалюцыйны падход у любой сітуацыі, але, не хочацца это прымаць, да, это нелегко прыняць. І тут прыходзяць іншыя людзі, якія кажуць, да, это все гиперболизовано, это все навязано, все направду не так. Давайте жить так, карацей, як мы жили. Вот Трамп, да, ён парадак навядзе. І хоба, яны такія, окей, мы пагаджаемся на Трампа і на гэты стары новы парадак. Вось вынік, мне здаецца, года такі самы галоўны. Не асоба Трампа важная, да, не тое, хто ён сам па сабе, да, а тое, які месседж, да, які тренд ён атаясамлівае і нясе. І, калі шчыра, я вось тут згодны крыху з Ірынай, відавочна, што гэты тренд, ён падабаецца, не дэмакратычна настроеным людзям, скажем так, да, відавочна, што гэты тренд падабаецца таму ж Заронку. Відавочна, што яму не падабаецца, вось як ён напісаў, што там людзей, якія думаюць так, як ён, можна назваць рэакцыянерамі, рэтраградамі. То бок супраць слова кансерватары там, мне здаецца, не было асабліва такіх, значыцца, заяваў, закідаў, да. Вось калі рэакцыянеры, да, а што такое рэакцыя? Гэта калі нейкі тренд ідзе, да, а моц набірае супрацьлеглы тренд, які спрабуе вернуць сітуацыю на нейкі ўзровень да. Так, а што калі не рэакцыя? Тое, што мы толькі што апісалі. Калі набірае сілу тое, што вот Зміцер назваў левацкай павесткай, тое, што надаела людзям кансерватыўна настроеным, і перамагае, да, раптам набірае сілу супрацьлеглы тренд, які кажа, давайте ўсё пакінем так, як ёсць, гендерная роўнасць міф, гендера ёсць два, не трэба зважаць там на тое, што кажуць гэтыя людзі, давайте нічога не змяняць і захоўваць патрыархальнасць. Гэта ёсць рэакцыя, гэта ёсць фактычна рэакцыянерскае стаўленне да свету. Я, можа, скажу толькі вось зараз як выкладчыца. Кожны год я разумела, што дыстанцыя паміж мной і маімі студэнтамі, яна павялічваецца. Гэта такі заканамерны натуральны працэс. І кожны год я разумела, што мне трэба прыкладаць больш намаганняў, каб быць усё ж такі, не на адной хвалі з маімі студэнтамі, гэта немагчыма, а ўсё ж такі, мець з імі нейкі агульны бэкграунд, там агульны досвед і гэтак далей. І калі б
я гэтага не рабіла, ну я б была дрэннай выкладчыцай. Вось менавіта таму можа, што я ўсё жыццё працавала ва універсітэце, для мяне гэта норма. Мы жывем у зменлівым свеце. І на самой справе, як Павел, вы зараз гаварылі, змяняйся, альбо, ну, можа, не памры, альбо, ну, суступі сваё месца. Бо жыццё мяняецца зараз, ну, вельмі хутка. І ты павінен адпавядаць, павінна адпавядаць гэтаму жыццю. Ну, калі не, ну, тады вось як бы, ну, можа, нейкае гета там можа быць, але ты тады не можаш гаварыць, ну, навязваць сваё меркаванне, якое там склалася ў цябе, я не ведаю, 20 гадоў таму, 30, 40 і 50. Ну, я тут, в прынцыпе, да чаго падводзіў, как бы падводзячы да вынікаў года, што Трамп гэта вобраз такі, можа быць, яскравы і дзесьці гіпербалізаваны. Але калі паглядзець па ўсім свеце, ну, прынамсі, тут у Еўропе, то вось менавіта папулісцкія, нейкія вось права вот гэтыя нейкія парты, яны набіраюць папулярнасць і перамагаюць на розных выбарах парламенцкіх, там пакуль можа быць там не там прэзідэнцкіх і гэтак далей, але папулярнасць набіраюць. І гэта тренд, з якім мы прыходзім да канца гэтага года. Ну, напэўна, так ёсць, і вы абодва, мне здаецца, гаварыце вось пра тое, што людзі не хочуць змяняцца, бо гэта на самой справе складана, што лепей сказаць, а давайте вернем усё як было. Вось там 20 гадоў таму мір быў такі зразумелы, мы як бы былі там маладыя, у нас усё атрымлівалася, давайте вернем як гэта было. Але мне здаецца, ну, людзі павінны разумець, што гэта немагчыма, што мір змяняецца. І вось усё, што мы можам, ну, гэта таксама змяняцца. І нават не тое, што гэта будзе наша адаптацыя да міра, а тое, што, ну, калі мы самі хацім, ну, не ведаю, праектаваць будучыню, там ствараць будучыню, ну, так перш за ўсё тады, ну, як бы мы павінны быць, можа, на паўкрокі, але як бы наперадзе. І вось мне здаецца, гэта асабліва для медыяў, для там, я не ведаю, ну, для тых, хто працуе з грамадскім меркаваннем. Іншае пытанне, ці ўсе змены на карысць і ці ўсе змены добрыя? Шмат людзей, атрымліваецца, думаюць, што вось гэтыя змены могуць быць не на карысць. Згодная з вами, але у чымсьці, мне здаецца, вось такіх ужо рэчаў альбо падзей, у якіх ёсць толькі чорныя і белыя, іх засталося няшмат. Вось нават наадварот, вось я думаю, што тыя падзеі, як вайна ва Ўкраіне, альбо наша змаганне ў 20-м годзе, вось гэта, ну, напэўна, чорна-белыя падзеі. Вось тут, як вось гэты біблейскія часы, калі вельмі зразумела, дзе ісціна, а дзе як бы не ісціна. А так, наше жыццё, ну так, яно складанае, яно супярэчлівае, яно разнастайнае, штосьці мы прымаем, штосьці не прымаем. Таксама вось мне здаецца, што вось гэта трэба прыняць. Ну, напрыклад, я не ведаю, вось там паліткарэктнасць, вось вы гаварылі, альбо там, я не ведаю, культура адмовы. Я не магу сказаць, што я стаўлюся, ну, напрыклад, да паліткарэктнасці я стаўлюся пазітыўна. Да культуры адмены мне здаецца, што тут не можа быць пазітыва альбо негатыва, бо гэта сацыяльная з'ява. Ну, напрыклад, вось як вы ставіцеся да рэвалюцыі і забастовак? Ну, як па мне, народ мае права, людзі маюць права выказваць сваё меркаванне. Вось для мяне гэта вось тое самае, што так, гэта можа мець і негатыўныя наступствы і для кагосьці, і для пэўнай групы, але для мяне гэта інструмент той жа самай, ну, таго ж самага інстытута рэпутацыі. Вось калі мы хочам быць не як Лукашенко, у якога ёсць толькі сіла альбо маніпуляцыя, а калі мы ўсё ж такі хочам выбудоўваць давер, выбудоўваць там рэпутацыю, ну, вось, ну, напрыклад, культура адмены адзін з гэтых інструментаў. Ну, як піша Джон Ді, наш глядач, Трамп гэта адказ тым, хто хоча мець прымітыўны свет і лічыць, што ўсё лёгка можна вырашыць. Такім чынам, калі казаць пра падводзіць, ну, там пэўныя вынікі года, праблемы года, вось тое, пра што мы кажам, нежаданне мяняцца і прымаць змены, ці нешта іншае яшчэ. Вось згодная з нашым слухачом пра папулізм. Мне здаецца, гэта пра папулізм. Вось жаданне простых рашэнняў для складаных
пытанняў. Вось менавіта гэтага вось хочуць гэтыя рэакцыянеры, пра якіх Павел і вы гаварылі. Яны не хочуць прыняць, што свет складаны і не можа быць простага рашэння. Вось яны яго прагнуць. І мне здаецца, ну вось і Лукашенко у чымсьці таксама такі чалавек. Ён таксама вырашыў, што вось беларусы калісьці ў 94-м годзе за яго прагаласавалі і аддалі яму усю сваю суб'ектнасць, усе там свае там мары, спадзяванні і ён зараз, ну як бы вось гэтыя простыя рашэнні выпрабоўвае і хоча, каб мы ўсе як бы не тое нават, што падзялялі яго карціну света, а каб мы падпарадкоўваліся гэтым рашэннем. Мне здаецца, гэта пра вось менавіта пра гэта. І калі яшчэ пра тренды, гэта вось такая неприкрытая мізагінія, неприкрытая гомафобія. Мне здаецца, што яшчэ гадоў 5 людзі саромеліся, ну вось так пісаць, так гаварыць, і як бы рабілі выгляд, што яны там больш талерантныя, больш там такі усвядомленыя і гэтак далей. А зараз, разам з папулізмам, з аўтакратыямі, вось гэта ёсць. Ну, у Лукашэнкі формула простая, мы ее чулі літаральна 3 дні таму, трэба пацярпець. Як бы гэта прычым было сказано дзецям, як это сказать, месседж, путёўка ў жыццё, да, вот трэба пацярпець, а далей як бы мы все за вас там павырашаем, вось і гэтак далей. Я думаю, что тут вот бач слово «надо», вот это вот, ён адмыслова ўжыў, прычым некалькі разоў там звяртаючыся, гэта так уклініўся ў сваю выбарчую кампанію. Ну, наколькі уклініўся, наколькі для мяне ўсё ж таки галоўна, да, ну слово «надо» там не выпадкова, але для мяне галоўнае гэта пацярпець. Ну, гэта безумоўна. Цярпець мы будзем, вось уже 30 гадоў атрымліваецца, церпім, да, але яшчэ трэба пацярпець, да, а калі ўжо мы, ці вось, напрыклад, сёння там ён наведвае адкрыццё станцыі метро і кажа, што, спрос должен быць железны, да, так ён ужо гадоў 25 кажа, што спрос должен быць железны, а спрос, я так разумею, все не железны і не железны. Ну, калі трэба ўвесь час паўтараць, да, што ён мусіць быць железны, значыць, ён нешта не так са спросам, мяркуецца з тых людзей, якія мусяць нешта вырашаць, там з чыноўнікаў, да, з будаўнікоў там і гэтак далей. Да, фразачка про год качества, вот эта беларуская уже, по-моему, стала мемом. Ну вот, але трэба пацярпець. Вот. А я тут бачу і пагаршэнне становішча ўразлівых груп і дзяцей у тым ліку. Вось не толькі трэба дзецям цярпець, не толькі трэба штосьці рабіць, а ўсё, што ідзе, напрыклад, там святы, якія зараз дзеці не могуць там святкаваць там у школах, не могуць там надзяваць пэўныя там карнавальныя касцюмы ў выглядзе гэтых замежных герояў, не могуць танцаваць пад там западныя хіты пра Мэри Крісмас і Новы год. А тое, што вось быў гэты спіс забароненай літаратуры, якая з'яўляецца пагрозай нацыянальнай бяспецы. Там же акрамя гістарычных твораў, калі вы заўважылі, былі менавіта аповесці, раманы для падлеткаў. А гэта менавіта вось гэтае тое, што называецца кнігі выхавання, там кнігі сталення, якія вельмі дапамагаюць дзецям, якія вось уступаюць у падрастковы ўзрост, каб зразумець жыццё і гэтак далей. Таму я вось тут бачу і пра тэндэнцыі, пра тренды гэтага года, гэта пагаршэнне становішча у тым ліку дзяцей. Можна гаварыць пра жанчын наогул, можна гаварыць пра палізняволеных жанчын. Асобная тэма, вось таксама зараз каля 170 жанчын па дадзеных праваабаронцаў знаходзяцца за кратамі. І вось зараз была медыазона, рабіла матэрыял вот з экс-палізняволенымі жанчынамі, як іх дзеці перажывалі гэты перыяд, як ім было цяжка, яны там адсядзелі па 3-4 гады, і гэта былі годы, калі вось, як бы іх дзеці былі без іх, і калі беларуская дзяржава там штосьці гаворыць пра традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, гэта такі дысананс, гэта такое, я не знаю, здзекванне з людзей. І гэта таксама пра тое, што гаворыць дзяржава,
у яе розныя нормы для сябе і для нас. Вось мы у мінулы раз с вами Зміцер гаварылі про Колю Лукашенко. Ну так Коля вучыцца за межамі Рэспублікі Беларусь. Але колькі мы чуем і ад Лукашэнкі, і ад усякіх чыноўнікаў, што ні ў якім разе не трэба з'язджаць, трэба вучыцца тут, трэба працаваць тут, на захадзе нічога для вас добрага не будзе, але для Колі ну як бы зусім іншыя умовы. Ну ён на захад і не паехаў. Паехаў на ўсход. Ну, тым не менш, ён не ў Беларусі вучыцца і вучыўся не ў ліцэі, для яго была спецыяльная пабудаваная школа і гэтак далей. Ну, вось, а мы таксама шмат гаворым пра тое, што як бы Лукашенко хоча там вярнуць савецкія гады. Ну, выбачайце, у савецкія гады партыйныя лідары так не жылі. Яны жылі больш скромна, яны, ну, дакладна, у іх не было вось гэтых, ну, такіх паказушных, вось, яны стараліся паказаць, што яны такія, як астатнія савецкія людзі, і іх дзеці, ну, як бы, таксама былі, ну, у іншых умовах. Пра розныя умовы вось вельмі трапна сказана, і свежы прыклад гляжу у тэлеграм-канале правительства Беларусі, там анонс новага кулінарнага шоу з удзелам прэм'ер-міністра, і вось у школах забаронена Jingle Bells, да, Санта-Клаус, Jingle Bells, але гэты анонс зроблены под Jingle Bells, і я думаю, што ў праграме хутчэй за ўсё яна гучыць, раз яна ўжо ўжытая тут. Так, ну, давайте, калі забараняць, так забараняць для ўсіх. А калі мы для сябе дазваляем, а для ўсіх астатніх забараняем, ну, это ўжо все роўныя, але некаторыя раўнейшыя. І гэта, канешне, ўжо прыкмета пэўнай дыскрымінацыі. Да? Безумоўна. Ніхто не адмяняў гэты даўні прынцып. Сябрам усё, а астатнім закон. Ну, я яшчэ згадаю, дарэчы, калі пра дыскрымінацыю цэлых пластоў грамадства, рэпрэсіі супраць трансгендерных персонаў, якія адбыліся у гэтым годзе, прямо вось, ну, мэтанакіраваныя, да? Калі раней, мне здаецца, да таго, ну, не быў удар вось канкрэтна сфокусаваны на іх. Канешне ж, безумоўна, яны траплялі пад рэпрэсіі, але ну пад нейкімі іншымі нагодамі, да? То гэтым разам трансперсоны, ну, наўпрост з'яўляюцца мэтай для того, каб затрымаць, каб там пасадзіць і гэтак далей. Плюс пагаршэнне... Да, абмежавалі транспераходы, колькасць значна паменшылася. І вы гаварылі пра транслюдзей, а я скажу наогул пра квір-людзей. Таксама вельмі пагоршылася іх становішча ў Беларусі. Вось усе гэтыя законы пакуль не прынялі, але колькі ўжо пра гэта гавораць, пра вось гэты закон як бы супраць прапаганды ЛГБТ, але людзей выціснулі з публічнай прасторы, яны не могуць праводзіць нейкія свае мерапрыемствы. Нават там іх нейкія групы ў сацыяльных медыа, таксама там шмат верыфікацыі, гэтак далей. Ну, людзей як бы хочуць паказаць, як быццам іх няма ў Беларусі. Не тое, што вось іх там правы парушаюць, што там яны не могуць, напрыклад, рэгістраваць шлюб і гэтак далей, а як быццам іх няма зусім. І што вось гавораць, ну там мы ж вас там не забіваем, мы ж вас там не б'ем, вось вы толькі сядзіце ціха, вось як быццам бы вас няма. Ну гэта вельмі сумна. Што можна сказаць пра персон года, пра асобаў года? Вось ёсць у нас такі пункт. Пра падзеі мы неяк пагаварылі, пра тренды пагаварылі, ну і праз гендерную лінзу працягваем ўсё гэта разглядаць. Гэта будзе таксама Трамп, як вось такі вызначальны, вырашальны. Давайте я, можа, тады адразу, вось я подумала, калі хто для мяне персоны года, і ўсё ж таки я падзяліла на мужчын і жанчын, і я, можа, пачну з мужчын. І вось вы, можа, здзівіцеся, для мяне, ну, вы гаварылі пра Трампа, для мяне дзве мужчынскія персоны гэтага года. У свеце гэта Джо Байден, які добраахвотна адмовіўся ад таго, каб балатавацца на другі срок. Правда, ўжо паспеў пашкадаваць пра гэта, заявіў. Ну...
такога публічнага вось рашэння я, напрыклад, для мяне гэта вельмі моцнае рашэнне, для мяне гэта прыклад таго, што чалавек, вось мы ўсе там смяяліся з яго, там нават здзекваліся, там вот дзед, вот там ён гэта, але ён зрабіў такі паступак, ну які мне здаецца, ну вось я не бачыла ў гісторыі. Ён на самой справе, ён меў усю легітымнасць, каб гэта рабіць, але ён адмовіўся. Вось для мяне гэта мужчынскі паступак, калі можна так сказаць. Сярод беларусаў для мяне гэта Ігор Ільяш, які ўвесь час змагаўся за сваю жонку. Вось як я чую ад сваіх сябровак, якія займаюцца, сваіх каліжанак, якія займаюцца менавіта палітзняволенымі, яны гавораць, што, на жаль, вельмі часта, калі жанчына попадае за краты, муж не тое, што за яе не змагаецца і не тое, што ёй там не дапамагае, а хутчэй за ўсё сям'я распадаецца, муж кідае, знаходзіць там іншую жанчыну і гэтак далей. А вось гэта для мяне прыклад мужчыны, мужа, які, ну вось усё рабіў, каб вызваліць сваю жонку, каб пра яе не забывалі. І ну таксама вось мне здаецца, гэта, на жаль, хутчэй выключэнне, чым норма. Наконт менавіта жанчын, вось мы с вами як бы таким гаворым о не вельмі прыемных рэчах, але мы не сказалі пра сексуалізаваны гвалт. І, напрыклад, падзея года это тое, што было ў Варшаве ў лютым, калі згвалтавалі і збілі беларуску Лізу. І для мяне персона года у гэтай вось менавіта з гэтай нагоды гэта Наста Базар, якая увесь час займалася гэтай праблемай, якая менавіта прыдумала вось гэты хэштэг «Хопіць гвалціць». І вось таксама для мяне гэта рэакцыя грамадскага меркавання. Вось калі гэта здарылася з Лізай, на жаль, колькі было там разважанняў на тую тэму, што павінны рабіць жанчыны, дзяўчыны, каб не быць згвалтаванымі. Мол, там не хадзі там адна ноччу, там заўсёды, каб у цябе былі там грошы на таксі, альбо там навучыся хутка бегаць, там займіся самаабаронай і гэтак далей. А мне здаецца, Наста гэта тая, хто голасна сказала, трэба перастаць гвалціць. І тады не трэба будзе ўсё гэтага. І таксама, колькі было, вось мне здаецца, не зусім такой адэкватнай рэакцыі ад мужчын, якія, я маю на ўвазе пра дэмакратычных мужчын беларускіх, якія гаварылі там, перастаньце нас хейціць, не ўсе мужчыны такія, чаго вы, значыць, пра нас наогул гаварыце і гэтак далей. А у міжнароднай павестцы для мяне такая, вось бачыце, у нас як бы заўсёды ёсць, у мяне, ну як бы заўсёды ёсць хто-то з Беларусі, хто-то са свету. Для мяне гэта Жизель Пеліко, вось гэтая 70-гадовая французская жанчына, якая адмовілася ад ананімнасці, і вось як бы гэта мела такі, гэта актывістка, і гэта таксама згвалтаваная асоба, ахвяра гвалтавання. І вось глядзіце, таксама, калі б гэта яе гвалціў толькі яе муж, ну можна было б сказаць, ну вось так вось не пашанцавала, вось такі вось там, напэўна, хворы чалавек, напэўна, там нейкі вырадак, маньяк і гэтак далей. А 70 мужчын, якія прыходзілі ў іх дом і яе гвалтавалі. І вот 51 з іх змаглі ідэнтыфікаваць і судзіць, а яшчэ там 19 или колькі там не ідэнтыфікавалі. І глядзіце, гэта 70 звычайных мужчын, якія прыходзілі, гэта рабілі. І як сама сказала, вось потым Жизель Пеліко, там камусьці журналістаў, ведь хтосьці з іх мог просто патэлефанаваць у паліцыю і на умовах ананімнасці сказаць, што вось такое робіцца, што прыйдзіце, разбярыцеся з гэтым. І ніводзін з іх не сказаў так, ну як бы у якім свеце мы жывем. Вось сканчаецца 2024 год, а мы гаворым вось пра палітзняволеных, пра ахвяр сексуалізаванага гвалту, пра там мізагінію, гамафобію, гэтак далей. Ну, трэба выпраўляць свет. Слухайте, ну, мне здаецца, у адной з наших праграм прагучала такая лічба, што да гендернай роўнасці мы прыйдзем недзе ў 2100
калі вось такімі тэмпамі, там называўся нейкі там 2130, там это быў прагноз адной са структур ААН, наколькі я памятаю, да? То не дзіўна, што мы працягваем пра гэта гаварыць, і шмат людзей направду падабае тое, што мы гэта робім, але шмат людзей працягвае супраціўляцца гэтым пераменам і ўжо абзываць нейкімі рэакцыянерамі і, ну, я не ведаю, кансерватарамі, да, там нас. Я вось гэта пра той водгук, які мы, канешне ж, яго прачыталі у тэлеграм-канале «Гісторыя», пра параўнанне ўжо нас, да, вось Ірыны, там з метру, правда, рэспект выказаны, што ён да гэтага дачынення не мае, і ён сапраўды не мае да гэтага ніякага дачынення, але тым не менш, як бы што мы не ў той бок ваюем, што калі Ірына апраўдвае культуру адмены, гэта неправільна ўжо, да? Вось, што антыкультура, там так напісана, культура адмены, гэта тая з'ява, якой не мусіць існаваць. Якраз такі апраўдваць яе, гэта ў пэўным сэнсе рэакцыянерства. Вось, што мы на гэта можам адказаць? Тым, хто безумоўна паглядзеў адзін з выпускаў Gender Trap. Да, вось гэтага і пачнём. Глядзіце, калі вось, напрыклад, мы сёння скажам, што жанчыны гэта дрэнныя начальнікі, альбо палітыка не жаночая справа. Ну, я думаю, што нас гэта не трыгерне, мы пасмяемся з гэтага, бо, зразумела, мы ўжо як бы гэты стэрэатып пераадолелі. У нас ужо імунітэт такі. Да, гэта мы як бы вывучылі і зразумелі. А калі вось дакладна ў мяне была фраза пра тое, што культура адмены – гэта геноцид мужчын. І вось менавіта з гэтым стэрэатыпам я пра гэты стэрэатып і разважала. Вось я ўжо як бы пачала гаварыць пра тое, што не да ўсіх з'яваў, якія ёсць у рэальнасці, мы можам адносіцца на 100% добра альбо на 100% дрэнна. Ну, напрыклад, вось яшчэ раз, рэвалюцыя. Для мяне гэта, ну, гэта як бы вельмі значная, вельмі важная падзея, але я разумею, што рэвалюцыя звычайна яны, там ёсць кроў, там ёсць гвалт, там ёсць, ну, згубленыя жыцці і гэтак далей. І ці хачу я, каб рэвалюцыі было больш? Не, я не магу так сказаць. Вось прыкладна тое самае пра культуру адмены. Вось яшчэ раз, калі мы гаворым пра інстытут рэпутацыі, ну, так, ну, як бы... шмат хочацца сказаць, для мяне гэта, ну, гэта настолькі вось нейкая арыфметыка, што нават калі просяць гэта растлумачыць, то не ведаеш, чаго пачаць. Ну, напрыклад, культура адмены працуе не толькі ў бок мужчын. Ну, давайте прыведзем прыклады такіх сусветна вядомых жанчын, якіх адмянялі альбо хацелі адмяніць. Гэта Джоан Роулінг. Вось гэта, ну, вельмі такі выразны паказчык, і мы з вами аднойчы вось як бы гаварылі, чаму менавіта так вось ставяцца да Джоан Роулінг. Таксама гэта цікава, шмат феміністак на самой справе не спачуваюць трансгендерным асобам. Вось ёсць феміністкі, якія і за правы трансгендераў, а ёсць тыя, якія вось гавораць пра як бы звычайных жанчын мы за, а вот трансгендеры гэта асобна. І Джоан Роулінг, яна менавіта ў яе такія перакананні. Але вось калі яна пісала пра Гаррі Поттера, гэта ж, ну, вось на самой справе іншы хлопчык. Мала таго, што ён быў, вось ён не ведаў, што ён там чараўнік, што ён там, што вось была ў яго гэта адмеціна. Ну, ён наогул быў вось, ён там мог чуць, як гавораць змеі. Ён там увесь час сумняваўся, ці ён на сапраўдным факультэце, альбо вось Слізерин для яго больш падыходзіць. І вось, здаецца, пісьменніца, якая напісала столькі такія раманы пра іншага, яна павінна разумець транслюдзей. Але вось яна
не разумее, по-іншаму ставіцца. Альбо, напрыклад, Святлана Алексеевич. Вось тое інтэрв'ю, якое яна дала Насце Роўдзе, і калі гаварыла, што ўсе беларусы павінны чытаць Дастаеўскага і Толстога. А калі мы гэта не чытаем, то гэта правінцыяналізм. Ну, колькі было крытыкі. І таксама, ну вось, як бы мне здаецца, гэта тыя ж самыя як бы прыклады культуры адмены, якая направлена ў бок жанчын, у тым больш такіх жанчын, якія маюць столькі заслуг і гэтак далей. Але яшчэ раз вось культура адмены, яна дзень, гэта ж грамадскае меркаванне. Нас же ніхто не прымушае гэта рабіць, ніхто нам за гэта не плаціць, і дзяржава нам не гаварыць, што вы павінны вось кагосьці адмяняць. Гэта наадварот грамадскі механізм. Калі, можа, не спрацоўваюць іншыя механізмы, калі там чалавека нельга прыцягнуць да крымінальнай адказнасці, да адміністратыўнай. Калі ўсё ж таки вось агулам так па выніках вот нашай працы сумеснай, вы ж чытаеце каментары, вы атрымліваеце нейкае там фідбэк, умоўна кажучы, вот якія у вас уражанні? Спрацавала, не спрацавала тое, што мы робім? Но мне заўсёды хочацца большага, гэта зразумела. А я бачу якую праблему, я бачу палярызаванасць наших чытачоў, наших гледачоў, слухачоў і гэтак далей. І вось гэтую палярызаванасць паміж мужчынамі і жанчынамі. Вось гэта з аднаго боку тренд, пра які гавораць даследчыкі, і ён працуе ва ўсім свеце. І я бачу яго па нашай перадачы. Бо калі, напрыклад, я слухаю наших сацыёлагаў, таго ж спадара Вардамацкага, ён заўсёды гаворыць пра тое, што грамадскае меркаванне беларусаў, яно досыць такое некантрастнае. Ну вось, напрыклад, вось там od 0 до 10 большасць беларусаў, яны там 6, 7, 8. А вось па гендерных пытаннях і па нашай перадачы я бачу, што ў нас вось гэтай серадзінкі як бы мала. У нас шмат тых, хто на 200% з намі згодзін, і даволі шмат тых, хто з намі цалкам не згодзін. А вось людзей, якія як бы, бо мне здаецца, для мяне гэта, калі вось я бачу людзей, якія разважаюць прыкладна так: о, цікава было, а вось я так не думаў, а вось я гэтага не бачыў, а вось я не зусім згодзін, але я пра гэта падумаю. Для мяне, напэўна, гэта вось самае такое каштоўнае ў нашай перадачы. І мне б хацелася, чтоб вось менавіта такіх людзей было больш. Мне здаецца, што такі чалавек гэта якраз я ў нашай перадачы. Таму што як бы я і не мушу становіцца на нейкую канкрэтную пазіцыю, да, мець нейкае канкрэтнае гледзяшча, ці прынамсі выяўляць яго, да. Але адзін з маіх вось такіх вынікаў, да, адна з галоўных высноваў, для мяне гэта тое, наколькі проста і незаўважна вось дзейнічаюць гэтыя стэрэатыпы, да, наколькі яны знаходзяцца ў галаве і праяўляюць сябе там, дзе ты абсалютна не чакаеш, не бачыш ніякага двайнога дна, не бачыш падвоха. І вось пакрыўдзіць іншага чалавека проста выказваючы тое, што ты думаеш, да, здаецца, абсалютна нармальныя для цябе звыклыя рэчы можна вельмі лёгка, да, і наколькі трэба сачыць за тым, каб вось не зачапіць, да, вось гэтая тэма пра тое, што твая свабода там заканчваецца там, дзе пачынаецца свабода іншага, да, і не парушыць гэтыя рамкі іншай асобы, да, і не сказаць нешта непрыемнае, каб не давялося выбачацца, там, каб не сапсаваць увогуле там са старта нейкія адносіны ці стаўленне да цябе. Гэта сапраўднае мастацтва, калі пачынаць пра гэта задумвацца і звяртаць на гэта ўвагу. А калі не звяртаць, то жыць па-ранейшаму проста і весела. Як бы можна распавядаць всякія анекдотики, там можна асабліва не сачыць за языком там і гэтак далей. І гаварыць, вы што, жартаў не разумееце? Да. А што тут такого?
О, прыклад. І яшчэ вось я што заўважу, да, я, прабачце, мне не дае спакою гэта выказванне Азаронка, яно ж пабудаванае так, быццам бы ён с іроніяй піша пра сябе. Вось ён там скриншот гэты пра, значит, кансерватыўныя рэакцыйныя погляды, да, и пишет: а вы уже распространили консервативные реакционные взгляды, не мешайте реакционные консерваторы. Быццам бы это не ён. Быццам бы, ну, ха-ха-ха, это же не я реакцыйны консерватор, это нехта іншы, да, их не існуе, может быть, нават на правду. Про что там яны кажуць у сваіх гэтых праграмах. Бок вот, а на правду, ну, паглядзі на сябе. Гэта ж ты, да, і ніякая іронія, твоя спроба, ну, ха-ха-ха, типа, что это яны там кажуць, да, вот, яна не выратуе і не зменіць сітуацыю, да, вось вы сказали, что, ну, давайте зробім скидочку, гэта жарт, да, ой, ха-ха-ха, давайте згуляем у іронію, мы ж, направду, ніякія не рэакцыйныя кансерватары, да, вось, і гэтыя спробы, ну, апраўдацца, калі ўжо ты нешта сказаў ці нешта зрабіў, да, яны выглядаюць так, ну, дрэнна, бедненька заўжды. Вось, заўжды ты выглядаеш пасля таго, як ты памыліўся і мусіш апраўдацца, неяк, ну, абсалютна жахліва і сумна. Ну вот моя выснова, што трэба сачыць цяпер за тым, што кажаш, нашмат больш, чым і нават, ну, каб не памыляцца, то трэба сачыць за тым, што ты думаеш, да, то бок, каб гэтыя просто думкі, жаданне сказаць нейкія памылковыя ацэнкі, там памылковыя словы, да, неяк прынізіць іншае чалавека, яно нават не ўзнікала у галаве. То бок, каб гэта было неяк нейкі фільтр паміж думкамі і выказваннямі, а просто каб все ж таки быў, ну, нейкі іншы лад думання. Вот. Дзякую вам за гэтыя словы. Спадарыня Ірына, я уже карыстаюся момант. А я хочу, каб вы сказали. Не, чакайце. Я вот хотел... Мы з вами шмат абмяркоўвалі, дзесьці нават спрачаліся цягам гэтага года, асабліва напярэдадні выбараў у каардынацыйную раду пра гендерныя квоты. А вот выснову, асабліва вот паглядзеўшы, як зараз працуе каардынацыйная рада, што там адбываецца, спрацавала? Вы ведаеце, я думаю, што гендерныя квоты не адказваюць за тое, як працуе каардынацыйная рада, і тое, я лічу, працягваю лічыць, што гэта быў вельмі важны крок, і дзякуючы нашым з вами разважанням, вось вы один раз, калі мы гаварылі пра гендерныя квоты, вы сказали прыкладна такое: вось, спадарыня Ірына, вось вам же ніякія квоты, як бы, вам яны не патрэбныя, вы бы так, калі б захацелі бы, прайшлі. І вось я задумалася над вашими словамі, і не толькі ў гэты раз, але і там і у іншыя. Я, дзякуючы вашим пытанням, разумею, колькі у мяне прывілегій, якіх няма ў іншых жанчын. Вось я таксама для сябе раблю высновы, і я стараюся, гэта ж не толькі што мужчыны павінны змяняцца, як бы мы ўсе павінны змяняцца, каб не адставаць ад свайго часу. І я бачу, напрыклад, ну вось я ніколі не займалася тэмамі гендернага гвалту. Вось там Вольга Гарбунова займалася, Наста Базар займаецца, а я займаюсь такімі больш прывілегіраванымі тэмамі. Там вось палітычнае жыццё праз гендерную прызму, альбо як медыа працуюць праз гендерную прызму. А вось людзі, якія займаліся гэтым і займаюцца на низавым узроўні. Потым я зразумела, што такое быць белай, цысгендернай, гетерасексуальнай жанчынай з мужам, сынам і дачкой. І ад добрых бацькоў. Вось я з добрай адукацыі, быць доктаркай навук. Ну да, я разумею, колькі вось дзякуючы нашай перадачы, колькі ў мяне прывілегій, якіх няма ў іншых жанчын. І калі, напрыклад, штосьці мне не патрэбна, то гэта не значыць, што гэта не патрэбна іншым жанчынам. Перш за ўсё маладым жанчынам, у якіх больш складанае становішча і гэтак далей.
Ведаеце, вы тут нават мяне тут как-то вот я не ведаю, я-то уже привык думать, что вот все ваш вами пералічанае, ну там белый цисгендерны мужчына, там гэта само собой, гэта ўсё ідзі застрэліць, это вот самое горшее, что с тобой в жыцці можа бы здарыцца, то это оказывается, и с жанчынамі тоже тое ж самое, у тым же накірунку працуе. Ну, глядзіце, вось мы зараз пераехалі, зараз мы мігранты, і мы больш разумеем, што такое быць мігрантамі. Калі мы жылі ў сябе ў краіне, вось мы належалі да тытульнай нацыі, былі грамадзянамі, мелі ўсе грамадзянскія правы, і нам здаваліся, ну што гэта эмігранты? Гэта як так да нас далёка. А зараз мы гэта разумеем, што такое быць мігрантамі. Так мы яшчэ раз, мы ў той краіне, дзе у нас знешнасць тая самая. Мы пакуль з вами, ну я пакуль рта не раскрою, так ну як бы, ну будуць думаць полька і гэтак далей. А калі б гэта людзі, якія, напрыклад, прыехалі там з Азіі, якія там зусім не размаўляюць, не разумеюць польскай мовы, наколькі ім складаней. Таму вось я думаю, што тое, што ў нас ёсць, ну гэта трэба, ну ўсё ж таки я хочу сказаць, што я хацела бы, каб свет быў больш справядлівы, напэўна. Вось што мяне матывуе гэтым займацца, бо ну таксама вы думаеце, мне лёгка, мне цяжка, я кожны раз вельмі рыхтуюся да нашай перадачы. Мне таксама не вельмі прыемна, ну чытаць там нейкія такія вось адмоўныя водгукі, у якіх няма аргументаў, а ёсць там толькі, ну напрыклад, о, яна так дрэнна выглядае, што яна можа толькі там размаўляць пра гендер. Вось я разумею, што мяне настолькі класічная знешнасць беларуская і добрая знешнасць, але я таксама атрымліваю, што вось як я выглядаю. У вас быў разговор с Василем Ядченком, і вы гаварылі пра хейт у соцсетках і згадвалі словы Лізы Ветравай. Якая, вось вы яе пыталі, на якую тэму больш за ўсё хейту. Она сказала пра маю знешнасць. Вось вы разумееце, як гэта? Асабліва маладым жанчынам гэта складана. Это ўсё зайздроснікі пішуць, тому что мы даўно ведаем, што беларускія дзяўчыны, жанчыны самыя прыгожыя. Хай мяне захейцяць зараз за гэтае слово, але я іх прытрымліваюся, і пакуль што вы мяне сваёй праграмай не змянілі ў гэтым накірунку. За гэта нават я цябе не захейчу, а падтрымаю на ўсе 100. Ну што ж, пажаданні. Давайте я, можа, пачну. Перш за ўсё, я дзякую вам за супрацу са мной. Мне гэта вельмі прыемна. І калі я гаварыла пра прывілеі, тое, што я тут, гэта таксама прывілей. Я магу гаварыць з шырокай грамадскасцю, магу там у чымсьці, ну, спрыяць фарміраванню пэўных думак. Гэта вельмі важна, і дзякую вам за гэта. Жадаю нам усім, напэўна, побольш радасці, каб у нас было больш нагод для радасці, каб наступны год быў, не ведаю, аптымісты гавораць лепей, чым гэты, а песімісты, каб ён быў не больш дрэнны, чым гэты год. Ну, каб ён быў добры. І я б, напэўна, бы сказала, ўсё ж таки у мяне ёсць пажаданні асобна для мужчын, асобна для жанчын. Для мужчын я б, напэўна, пажадала самапавагі і павагі да іншых. Вось мне здаецца, вельмі шмат як бы з дыскусій, спрэчак ідзе з таго, што людзі як бы не вельмі хочуць паважаць іншых. Ну, калі паліткарэктнасць, як бы, ну гэта ж пра карэктнасць. Мне здаецца, ну як бы гэта ж добра. Вось як бы з павагай ставіцца да іншых людзей. І калі там жанчыны гавораць, што вось нас вось гэта абражае, ну так і не трэба гэтага гаварыць. Ну калі ты з павагай вось менавіта да іх ставішся. Таму перш за ўсё мужчынам, але павага да іншых, яна ж немагчыма без самапавагі. Бо калі я, напрыклад, гляжу на гэтых чыноўнікаў Лукашэнкі, якіх ён распякае, мне здаецца, ну ты сам сябе паважаеш, калі вось ты як бы хочаш пападаць у такія сітуацыі. Таму павагі і самапавагі і вырашэнне праблемаў без гвалту. Жанчынам магчымасцей. Мне здаецца, у жанчын ёсць усе добрыя якасці, і таму магчымасці і не баяцца чагосьці новага, не думаць праз нейкія стэрэатыпы, што вось гэта у мяне не атрымаецца, гэта не для жанчын, не ўсё атрымаецца, і каб жанчыны не баяліся.
Мне здаецца, што трэба ўсім пажадаць слухаць адно аднога і рэагаваць на нейкія моманты, якія чётка і ясна вызначаюцца як чырвоныя сцяжкі, як табу, а не прапускаць іх міма вушэй, быццам бы гэта быў нейкі жарт, гэта незначна і гэтак далей. І тады, мне здаецца, адразу якасць жыцця ўсіх удзельнікаў вось гэтых сітуацый неадназначных, да, яна вырасце, яснасці і павагі стане больш. Падтрымліваю. І пажадаю, каб наша праграма працягвалася і надавала смеласці эксперткам выходзіць у эфир, прыходзіць до нас у студыю, выказваць сваё экспертнае меркаванне. Таму што вы мяне так і не змянілі цягам гэтага года у маім перакананні, што для мяне заўсёды важна экспертнасць спікера, спікеркі, а не гендер. Але жадаю усім нам, каб у наступным годзе, паслухаўшы нас, вас усіх, эксперт так станавілася больш у наших эфірах. Ну, супер. На гэтым скончым сённяшні джендер-гэп і ўвогуле апошні джендер-гэп у гэтым годзе, але не апошні ўвогуле, сябры, наступны аўторак 7 студзеня гэта выходны. Мы не будзем працаваць, але 8 чакаем вас для экранаў, смартфонаў, ноутбукаў, кампутараў і, як звычайна, выйдзем са стрымам джендер-гэп. Дзякуй вялікія. Зміцер Лукашук, Ірына Сідорская, Павел Свердло працаваў пры мікрафоне. Зміцер, хочаш яшчэ нешта сказаць? Ну, я хацеў сказаць, што бачыце, у нас не адмыслова, але вельмі выпадкова гэты наш такі дзесьці развітальны ў гэтым годзе эфірны дзень склаўся гендерна нероўным. Выключна спікеркі, выдатныя спікеркі у нас сёння в эфіры, і пасля нашай размовы са спадарыняй Ірынай Сідорскай у нас у эфіры будзе таксама падвядзенне вынікаў з Розай Турарбекавай, а пасля з Натальяй Васілевіч. Не адыходзьце, слухайце, глядзіце, падпісывайцеся і жыве Беларусь. Сябры, гэта быў джендер-гэп, да пабачэння, жыве вечна. Жыве вечна.